Проклятая любовь. Оповесть Олеся Жука. Ваўкі беглі наўскід, маладыя, прыгожыя, лёгкія ў сваёй дужасці. Яны быццам і не спяшалі. Ян здзіўлена глядзеў на іх, бліскуча ліснілася шэрсць. Ваўкі нібы слаліся над халаднавата засінелым некранутым снегам, толькі з-пад лап лёгенька ўзвіваўся снегавы пылок. Ваўкоў было многа, цэлая зграя. Адкуль гэтак раптам взяліся яны? Ян прыспешыў хаду, снег засыпаўся ў боты. З глухаватым адчаем Ян паглядзеў наперад. За полем густа і насуплена ўставаў лес, над ім зелянелася стылае неба. Ва ўсім гэтым снежным і марозным было ўжо нешта вясновае, і яно востра пахла жыццём і маладосцю. Ян паставіў у аўтамат поўны дыск, памацаў у кішэні кажушка гранату, але холад, які шархнуў па скуры, калі ўгледзеў ваўкоў, не прайшоў. Вельмі ж упэўнена, няспешна ішлі яны. Ён заспяшаў подбегам, таксама малады і дужы. Ён выходзіў цэлы з сутычак не з такімі зверамі, якія мелі салдацкую трэніроўку і аўтаматы. Таму ў гэтых лясных звярах было быццам нешта знаёмае, нават свойскае. Ян адчуў, як пацёк па брывах пот, а да лесу аставалася яшчэ далекавата. Сіняе некранутае ляжала перад ім снегавое поле, роўна наўскід беглі па ім на пярэсцікі ваўкі. Неспадзявана Ян заўважыў, што ўсё гэта нібы бачыць збоку. Ваўкоў, поле, лес і самога сябе. Адсюль збоку і зверху ён разумеў, што ваўкам не пераняць і не дагнаць яго, пакуль не рухне сам у гэтай халоднай пагоні, альбо не выдыхнуцца звяры. А яны не спяшаліся. Яны разлічылі сваю сілу надоўга. У яго пачынала рабіцца гарачым у горле ледзяное вечаровае паветра. Ён задыхаўся і ненавідзеў іх, іхнюю драпежную прыгажосць і ўпэўненасць. Рашэнне прыйшло імгненна. Ён спыніўся, завярнуўся да пагоні, падняў аўтамат, гатовы спыніць яе раз і назаўсёды. Кулеш дыхаў часта і цяжка. Адчуваў нават холад на спіне. Ён ведаў, што сасніў сон, але вачэй не расплюшчыў. Усё роўна як спадзяваўся, што ўбачыць яшчэ яго канец. Кулеш не баяўся сноў і не верыў у іх правідчую сілу. Сны яму сніліся рэдка, як і звычайна чалавеку, які робіць цяжкую работу і якому за ноч трэба выспацца. Пасля сну Ян мог успомніць здарэнне, з якога вырастаў сон у сваім страшным, недарэчным альбо камічным увасабленні. Кулеш думаў пра тое, што ніколі ў жыцці не бачыў зблізку ваўкоў. Гэта каб разгледзець на іх кожную шарсцінку. У час вайны іх многа развялося ў лесе, але ў памяці нічога не асталося пра ваўкоў. Можа, таму, што на іх тады не звярталі ўвагі, не да іх было. Адкуль жа ў памяці і бліскучая шэрсць, касцістая пярэдняя лапа, жаўтлявы клык? Тая забітая пасля вайны ля аўчарні ваўчыца была худая, са злямчанай шэрсцю, у якую набілася ваўчкоў.
Кулеш нарэшце з палёгкай успомніў змярканне, снег, адвячоркавую цішыню, якой коротка пстрыкнуў пастаўлены ў аўтамат новы дыск. Ён тады ішоў у штаб на белівар. Густа пералівалася трыснyaговыя мяцёлкі на балоце, і не было ніякіх ваўкоў. Ён радаваўся, што хутка будзе цёплая хата. Яму было 15 год, і ў памяці астаўся толькі слабы водгук тае маладое, радаснае сілы. А першы раз ваўка Кулеш бачыў дзіцем. Яны з бацькам ехалі з лесу. Вялікі шэры воўк выйшаў з-за кустоў і стаў на пагорку непадалёк ад дарогі. Бацька схапіў сякеру, кінуўся да ваўка, каб спалохаць яго. Ён нават закрычаў: «Дзяржы воўка!» Але воўк не падтуліў хвост, не кінуўся наўцёкі, а паволі, быццам нехаця, завярнуўся да бацькі, і той не адважыўся ні бегчы далей, ні крычаць больш. Воўк шчакаў якую хвіліну, лена саскочыў убок за кусты і знік гэтак жа нечакана, як і з'явіўся. Каб зусім адкаснуцца ад таго воўчага загону, Кулеш павёў вачыма па пакоі, у якім стаяў шараваты, як схаладалы верабей, леташні ранішні прыцемак. З прычыненага акна павявала халадком, ціха стаяла за акном рабінка, ацяжэлая ад зажаўцелых гронак. У сенцах чутно тупала жонка, прывезла ад дачкі стракатыя на абцасіку хатнія тапачкі. Тут, у хаце, здавалася, што жонка бегае па сенцах, таўкучы пятамі ў падлогу. Кулеш ведаў, што гэта абазначае. Жонка спяшае. Занята неадкладнай і важнай работай. Яшчэ гэтым кавалерыйскім тупатам паказвала, што ў хаце ніхто ёй не ўказ, і што захоча, то і робіць. Усё знаёма, прывычна, і Куляшу здавалася, што нібы і не з ім гэта ўсё робіцца, а з некім другім, у другой хаце, а ён глядзіць на ўсё гэта на маўклівым тэлевізійным экране. Спектакль пачаўся яшчэ з учарашняга дня, в абед. Трэба было прывезці Ленку. «Унь дзяцей колькі навезлі», — пачала сама Мар'я. «Канешне», — згадзіўся Кулеш. Яму і самому раптам захацелася, каб прывезлі ўнучку. Захацелася звадзіць на цэнтральную майстэрню, паказаць гарадскому дзіцяці трактар, камбайн, які бачыла, можа, толькі ў тэлевізары. «Дык верыш, не даюць водпуску? На зіму у іх. Вялікае ж ужо, 5 гадоў. Ага, чужое дзіця. Мала што датчыно», — Мар'я павысіла голас. «Будзе, як той бабе з гразаўка, што сын на судзе запатрабуе, каб у турму пасадзілі». Кулеш ледзь не закашляўся. Страшны мінулагодні выпадак у акрузе ведалі ўсе. Старая навязала калодзеж посцілкай, каб прывезеныя з горада ўнукі не ўкінуліся. А тыя якраз і ўзлезлі на гэту посцілку, падскоквалі, пакуль не шамнулі ўніз. І ніхто нічога не пачуў і не заўважыў. «Кінь пра дурное», — глуха азваўся ён у адказ. І адчуў, што патухла радасць, якая нарадзілася ад уяўлення, як пойдзе з унучкай за руку, і адклаў лыжку. Маці моўчкі прыняла амаль поўную міску і нічога не сказала, паставіла на стол котлеты. Яна заўсёды вось гэтак маўкліва з'яўлялася, калі трэба, і не гаварыла ні слова. Худзенькая, маленькая ад старасці, яна з дня ў дзень ставіла на стол сняданне, абед, вячэру. І ўсё ў час, усё было ў яе заўсёды гатова, нібы рабілася само сабой.
Табе даць котлеты? Ці кілбаса ж адвараная ёсць у мяне? Спыталася яна ў Мар'і. Чакала адказу, стаяла побач з рослай, раздабрэлай і моцнай целам нявесткай, з-пад гарадскому падкручанымі і падчасанымі валасамі. Мар'я рабіла прычоску ў цырульні, калі бывала ў дачкі, і потым спала ў касынцы, каб тая прычоска даўжэй захоўвалася. Яна яшчэ выдумала апошнім часам, што ў яе гастрыт, вазіла з горада мінеральную ваду, якая толькі траплялася ў продажы, і патрабавала, каб маці ёй гатавала толькі варанае. А, чорт цяга знае! Кулеш усміхнуўся. Жонка любіла пад'есці, і на гульню дыету у яе цярпення хапала ненадоўга. Давайте котлеты. Яны свежыя. Свежыя? Ленка і там прастудзілася. У цябе грошы ёсць? Я ж табе аддаў всю палучку. Палучка ў цябе. Мар'я злавалася заўсёды, калі не ставала грошай. Іх не хапала і цяпер, хаця і кватэру дачцэ пабудавалі. А ў саміх расход невялікі, всё сваё з'есці, адзежы напакаваны аж 2 шафы. У гэтых шафах многа пахована і яго механізатарскага заробку, і яе, пакуль працавала даяркай. Тады пра грошы пытанне не ўзнікала, што хацелася, тое купляла. Цяпер, мабыць, напакоўвалі маці і дачка адзеннем шафы там, у гарадской кватэры, пакуль Мар'я тыднямі сядзела ў горадзе. Кулеш спачатку спрабаваў спыняць жонку, але кожны раз гэта канчалася сваркай. Мар'я на ўсю вёску паляравала, што ён дурань, што яна з ім век мучыцца і што не патрэбны ёй яго смярдзючыя мазутам грошы, яна сама на сябе зарабіла, паклала здароўе на кароўніку. Тады на вёсцы гаварылі: «Во, у Куляша зноў Мар'я бегае, чуеш, як рыкае». Каб спыніць пасмешышча і не было брыдка перад маці, Кулеш усе грошы, якія яшчэ аставаліся, перавёў на сынаву кніжку. На жонку і на яе выбрыкі перастаў звяртаць увагу. Мар'я забаставала. Месяцы са 2 праседзела ў дачкі. Потым вярнулася, на першым часе прыціхла, сядзела на лаўцы і расказвала жанкам пра гарадское жыццё, пра сваіх новых знаёмых, пра тое, як хадзіла ў кіно і ў тэатры. Дачка жыве якраз у тым раёне, дзе дамы для начальства. Відаць, ад гэтай блізкасці да людзей вялікіх і вучоных сама Мар'я пачала цаляць па-руску. Найчасцей устаўляла «понимаешь», не заўважала, што яно выгаворвалася як звычайнае вясковае «памаш». Увайшла маці, запыталася: «Ты не спіш? Устань хіба, падвязі да аўтобуса, а то бегае, позніцца ўжо. Нечага ездзіць. Дома лепш пасядзела б, работы хватае». Кулеш ведаў, што маці цяжка цягнуць работу па гаспадарцы. У яе гады ўжо сядзець трэба, склаўшы рукі, а яна ўсё пыніць і мужа, і нявестку. «Мама, а дзе моя касыначка? Тая, што я прывезла з сабой?» У сваіх шафах з клункамі, з хусткамі, хустачкамі Мар'я не разбіралася. Маці павінна была памятаць, што і дзе пакладзена. Кулеш устаў, адзеўся, спаласнуў твар, выйшаў у гараж, надзеў куфайку, павёў на двор матацыкл, завёў яго, адчыніў вароты і чакаў, пакуль з хаты, напудраная і надушаная, сумкай, звязанай за ручкі нейкім паяском, вырвалася жонка, уселася ў каляску, зірнула на гадзіннік. Маці выйшла на ганак і стаяла на прыступках.
Калі выехалі за вёску, з узгорка угледзелі, што на прыпынку ля цэнтральнай сядзібы ўжо стаіць аўтобус. Па дарозе да вёскі ішла жанчына, якая прыехала першым рэйсам. Мар'я заварушылася, зноў паглядзела на гадзіннік, нават не звярнула ўвагі на жанчыну. Кулеш заўважыў, што жанчына незнаёмая, прыбавіў хуткасці, пад'ехаў к аўтобусу, калі шафёр ужо завёў матор. Едучы назад, Кулеш прытармазіў ля жанчыны. Сумку яна несла цяжкую. Адзета жанчына была шэранькі касцюм, на нагах басаножкі, русыя валасы сабраны на галаве і заколаны заколкай. Жанчына здзіўлена зірнула на Кулеша, нечакана такімі знаёмымі блакітнымі вачыма, што ён сумеўся. «Давай падвязу», – прапанаваў ён. І не мог успомніць жанчыну. «Вы да каго?» «Да Варвары Русакевіч». Кулеш здзіўлена запытаўся: «Наташа?» «Не, Галя, сястра». «А, ну правільна! Правільна, Наташа яго равесніца, а гэтая жанчына маладзейшая і з твару падобная на маці. Наташа больш на бацьку падобная была, крышку скуластая, а ў гэтае твар драбнейшы. Сядайце, сумку ў дож пастаўце». Жанчына нязграбна забралася ў каляску, абцягвала на каленях спадніцу. Кулеш нагнуўся, прыкрыў жанчыну брызентавым фартухом. «Не будзе гэтак дзьмуць ужо». Жанчына кіўнула галавой. Ён не мог успомніць яе. Была недзе там далёка маленькая дзяўчынка, Наташына сястра ў беленькай, сінімі гарошкамі сукеначцы. Больш нічога не асталося ў памяці. Кулес вёз жанчыну да хаты Русакевічу. Старая Варвара памерла ўжо гады са 2 таму. Цяпер Кулеш успамінаў, што хату яна завяшчала братавай дачцэ, якая жыла недзе ў Сібіры. Куды выслалі Русакевіча. Пра завяшчанне гаварылі, калі калгас хацеў аддаць хату новай прыезджай сям'і. Але таму і не аддаў, што трэба было шукаць гаспадароў. Хутка дзічэе чалавечае жыллё пасля таго, як не стала гаспадара. Даволі моцная, не такая малая хата Русакевічаў, нібы паменшала і прысела ў зараснік крапівы дзядоў, якія ўзяліся расці на дварэ пад платамі. Перакасіліся моцныя яшчэ варотцы, пахіліўся, скрывіўся плот, а вытаптаная за многія дзесяцігоддзі сцяжынка ад парога да хлявоў густа зарасла спарышнікам. Як бельмы на вачах у вокнах віселі пашарэлыя фіранкі. Жанчына вылезла з каляскі, стаяла, глядзела на хату. На твары ў яе прамільгнуў не то спалох, не то разгубленасць. Яна не пазнавала, старалася і не магла ўспомніць хату, у якой некалі жыла. Кулеш падумаў, што жанчыне, мабыць, страшна адной уваходзіць у хату, дзе сыра, пахне цвіллю, цяжкім пограбавым духам, як і звычайна ў даўно неапаленай зачыненай будыніне. Усё ж жанчына спыталася: «А ключ у каго?» «Ключ? У Володзі? Дзе ж яшчэ?» Кулеш кіўнуў на суседнюю хату. Той даглядаў сад і абіраў яблыкі, на пляцы сеяў траву. Жанчына няўпэўнена ўзялася даставаць сумку. Кулешу кінуліся ў вочы яе невязковыя нерабочыя рукі з доўгімі далікатнымі пальцамі. «Як жа ты ў пустой хаце? Паехалі да нас. Прыйдзеш з мацерай маёй, прыбярэш тут, каб можна зайсці было». Няёмка неяк жанчына адказала няўпэўнена. Ёй не хацелася аставацца адной. «Садзіся, я помню бацьку твайго». Кулеш не дагаварыў, таму што ўспомніў яе сястру. Маці выйшла на ганак, калі ён заехаў на двор,
прыглядалася да жанчыны. Не пазнаеце, мама? Русакевічава дачка, тая, што ў Сібіры жыла. Галя павіталася. Гара з гарою не сходзіцца, а чалавек з чалавекам. Это меншая? Ха, якраз як Тоня, маці. Маці глядзела на Галю і некуды далей бачыла тое, што не мог убачыць ні Кулеш, ні Галя. Мы з мацерай тваёй аднагодкі. Разам гадаваліся. Вот колькі я ўсё жыву. Ну, пайшлі ў хату, снедаць гатова. Табе ж, Ян, і на работу пора. Калі Кулеш прыехаў на абед, Галі ў хаце ўжо не было. Схадзіла я з ёй, ключ у Володзі ўзялі. Парадак там наводзіць. Перасушвае ўсё, прыбірае, мые. Калі Варвара памерла, а газ у балоне дасюль стаяў. Пліту запаліла. У Варвары ж усё асталося. І пасуда, ўсё. З малых год усяго нагледзелася. Ай, яна ж маленькая была, як забралі настаўніка. Маці расказвала. Яна любіла сядзець за сталом, пакуль сын еў. Маленькая, пацвердзіў Кулеш. Зноў падумаў пра Наташу. Маці нібы зразумела яго думкі. Адна асталася. Бацькі памерлі, і старэйшая сястра прапала. Недзе ў экспедыцыі з геолагамі хадзіла і не вярнулася. А сама нажылася таксама. Як на каго Бог, на таго і людзі. Ты хіба пасля работы вазьмі касу, пайдзі, скасі бур'ян там на дварэ. І жэрдку вазьмі, галкі, мабыць, гняздо ў коміне звялі. Надоўга яна? Насаўсім, казала. Кантэйнер сюды адправіла з дабром. Месца ёй сказалі дактары памяняць. А там нікога не асталося. Пенсію яна ўжо получае. Чалавека, як адзін астаецца, вядзе дадому. Пасля работы Кулеш узяў касу, жэрдку з убітым на канцы цвіком, пайшоў да хаты Русакевіча. Галя здымала з платоў і заносіла ў хату перасушаныя коўдры, прасціны. Куляшу яна ўсміхнулася збянтэжана. Навязалася вам на голову. В спартыўным касцюме з касынкай на галаве, завязанай на патыліцы, яна здавалася намнога маладзейшай. Ад работы твар заружавеўся. Касіў Кулеш весела, стараўся як ніжэй падразаць зелле, касу не шкадаваў, адчуваў, што Галя глядзіць на яго. Дзіўна. Але сам сабе ён здаваўся маладым, дужым. Галя сапраўды пазірала на паджарага жылістага Куляша, на яго чорныя ад загары рукі на касе. Ён напамінаў нечым бацьку, гэтакага ж рухавага, цягавітага і ў старасці, нават у апошнія гады, калі хварэў, аставаўся ўсё гэткі ж падцягнуты, з густымі белымі валасамі. Падсекла яго гібель Наташы. Не зламала, не скруціла ўсё жыццё, 2 арышты, лагеры, а потым і ссылка, а смерць Наташы зламала. Пасля яе смерці часта пачаў нудзіцца па дому. Домам ён называў стараселле. Всё расказваў пра вёску і шкадаваў, што не сабраўся і не з'ездзіў на радзіму. Галя тады не думала, што яе жыццё павернецца так, што яна прыедзе сюды. Пасля таго, як Кулеш выцягнуў з коміна звітае галкамі гняздо, запаліла ў печы, запрасіла яго ў хату на чай. За дзень яна многае ўспела. Нават схадзіла на канавы, прынесла аеру. І цяпер
У праветранай хаце свежа і прыемна пахла прывялым аерам. Ад гэтага паху хата здавалася абжытай. Схадзіла Галя ў магазин, закупіла не толькі прадуктаў. Да чаю, заваранага на мяце, выставіла бутэльку каньяку. Збянтэжана наліла Яну і сабе. Ну, Галя, гэта ўжо не трэба было. Ну, яно ж так заведзена. Дзякуй вам. А то прыехала і не ведаю, куды ісці. Дзякуй вам і цётцы Любе. То хай табе добра жывецца на новым месцы, каб дабро было ў гэтых сценах. Галя толькі губы памачыла. Кулеш з гаворкі ўжо ведаў, што Галя кончыла педвучылішча, рабіла ў школе, што цяпер пасля хваробы атрымоўвае пенсію, адносна і немалую, з улікам усіх паўночных надбавак, і тут збіраецца дзе-небудзь уладкавацца. У горадзе было б, можа, зручней, але у горадзе ёй жыць не рэкамендуюць. Спахапіўся Кулеш, калі пайшло на змярканне. Заспяшаў дадому, выходзячы, паспрабаваў зачыніць за сабой дзверы хаты. А яны не зачыняліся. Трэба падняць, правіслі. Зайду як-небудзь. Дзякуй вам. Прыходзь да нас гуляць. Мацеры пагаварыць з кім будзе, запрасіў ён Галю. Адчуваў сябе не толькі старэйшым, а і гаспадаром, у якога госцю павінна быць добра. Галя прыходзіла на першым часе пагуляць, пагаварыць з маці. Кулеш падрамантаваў дзверы, потым дапамог узяць машыну і прывезці са Слуцка са станцыі кантэйнер з рэчамі, дапамог дагаварыцца з будаўнікамі, якіх Галя наняла, пафарбаваць шалёўку на хаце, падрамантаваць плот. Непрыкметна, але даволі хутка занядбаная хата ажыла не толькі звонку, але і ўсярэдзіне. Галя наклеіла новыя шпалеры, белай фарбай асвяжыла столь, вокны, купіла новыя люстры, паставіла ў хаце перагародкі. Адразу за дзвярыма атрымалася невялікая кухня, далей прасторны пакой з тэлевізарам, сталом, таршэрам у кутку. Ля сцяны стаяла паліца з кнігамі, всё гэта Галя прывезла з сабой. А трэці пакой служыў спальняй. Парадак і чысціня не кідаліся ў вочы, не лезлі на паказ і не заміналі, а стваралі утульнасць. Кулеш потым здагадаўся, што святочная утульнасць здавалася яшчэ і ад таго, што ў хаце не было лішніх рэчаў, не захламленая яна. Не заўважаў ён і таго, што з гэтай чыстаты і утульнасці не спяшае дадому, знаходзіць, што дапамагчы трэба. Пакуль усё нечакана не перамянілася. І прыходзіць у гэту хату пад зялёным клёнам, і ён пачаў зусім інакш. Сонна і ціха заходзіў досвітак у вокны хаты. Ад вуліцы перад хатай разложыста стаяў клён з аднаго боку і ніцая бяроза з другога. У ёй у дупле ніжэй рала жыла шпачыная сям'я. Прысады былі непадцярэбленыя, гародчык ад вуліцы зарос густымі бэзавымі кустамі, пад якімі ўлетку раскашавалі, хаваючыся ад гарачыні і выкупваючыся ў пяску куры. Двор урос мураўкаю. Хата яшчэ моцная, пасляваенная, ашаляваная і пафарбаваная, з верандай. Па двары да хлява былі выкладзены з цэментавых плітак сцяжынкі. Вароты зробленыя з дошак, нямодная цяпер жалезная брама, і ў самой хаце справа, як увойдзеш сянец, бялелася печ. Паміж ёй і перагародкай у другую палавіну стаяў
стары шырокі драўляны ложак. У кухню выходзіла дверцамі грубка, якой зімой абагравалі чыстую палавіну хаты. Ад грубкі да коміна ішла бляшаная труба. Перад ёй на тоўстым дроце вісела лёгкая паркалёвая занавеска, якая закрывала запечны закутак. З левага боку да дзвярэй вісела на круку, убітым у сцяну, вядро з вадой, сучасная туалетная полачка з люстрам, пад якой на перакладзінцы вісеў вышываны ручнік. Пад палічкай шкафчык на посуд. На ім збанкі, прыкрытыя ручніком, у другім кутку на покуце стол, стары, свае работы, ужо паточаны шашалем, з паабдзіранымі катовымі кіпцюрамі ножкамі. Над сталом на покуці за фіраначкамі старая ў пачарнелых рамках ікона. Тут жа над сталом старыя ходзікі з паржавелаю гірай шышачкай. Ды і сам цыферблат, на якім былі намаляваны вясёлыя таўсматыя мядзведзікі ў лесе, таксама, як воспай, пабіла ржою. У чыстую палавіну хаты філёнчатыя фанерныя дзверы. За імі з аднаго боку шафа, з другога грубка, два нікеляваныя пасляваенныя ложкі паўсцяну. У прасценку між акон ад вуліцы старамодная канапа з высокай спінкай і круглымі качалкамі. У куце стаяў круглы стол, на ім тэлевізар. На покуці фіранак не было. В срабрыста афарбаванай рамачцы замест іконы вісеў партрэт маладога стройнага кавалерыста, поўнай форме з шабляй. Партрэт быў павялічаны са старога здымка. Ля сцяны ад двара пад люстрам стаяла нажная швейная машына. На ёй стаялі маленькая настольная лямпа-грыбок, за гэтым самадзейным столікам сядзеў і сам гаспадар. Коратка астрыжаны густы сівы вожык валасоў, двое акуляраў на носе, звязаных ніткай. Ён пісаў у вялікай канторскай кнізе. Мачаў пяро ў белую фаянсавую чарніліцу, з якой паглядала на пісьменніка хітрая сабачая мордачка. У такт пісьму парыпвала старое венскае крэсла. Мужчына кончыў пісаць, паклаў ручку пяром на чарніліцу, адкінуўся да спінкі крэсла. Яно стомлена рыпнула. Мужчына заплюшчыў вочы, зняў акуляры і паклаў іх вобмацкам на столік, пацёр пальцамі пераноссе. Ён кожнай раніцы стамляўся ў гэту пару, калі ранішняя шэрань быццам хаваецца ад блізкага ранішняга святла ў прысады у закуткі. Яна адступае далей за вёску ў лагчыны, туды, дзе на небакраі няроўна зубяцца, як замкавыя сцены, лясы. Лясы адышлі адсюль, пакінулі людзям поле. Мужчына памятае яшчэ і тут, сярод палёў, астраўкі лесу. Ён нібы аглядае і палі, і малады лес. Пасля вайны на гэтай зямлі амаль усюды маладыя лясы, як і людзі, большасць ужо пасляваенныя. Недзе за гэтым полем, за гэтымі лясамі пачынаецца яго жыццё. Гэты пачатак такі далёкі, што зараз і не верыцца, што гэтулькі можа быць сабрана і вабрана ў памяць в адно чалавечае жыццё, і што чалавек можа гэтулькі вытрываць, выжыць, жыць. Цяпер ён не мог спаць раніцай, уставаў да свету. О, зноў сядзіць сава старая, яшчэ скінешся з прасонку пісатель. Антон сцепануўся.
Старая прачыніла дзверы з кухні ў чыстую палавіну. Яе кожны раз прыпірала якраз у тую часіну, калі здавалася, што ён вось-вось звяжа в адно ўсё ў сваім жыцці, ўсё стане на сваё месца, ўсё ён зразумее, тое найвышэйшае, з-за чаго гэтулькі жыў і перажыў, і не толькі ён, людзі, усе людзі. І зноў, як ад чорта, ад яго шарахалася гэтая ісціна. Чаго маўчыш? Мо памёр ужо? Завялася сячкарня мікалаеўская. Антон ведаў, што спакою яму больш не будзе. Вот абы што робіць, і час мае. А кол свінчо адарвала. Тыдзень прыбіць не можа. Трэба ж дзяцініцца на старасць. Пісателем захацеў стаць. Жанка ехідна усміхалася бяззубым ротам. Малая, усохлая ад старасці бабка з блакітнымі, быццам выгаралымі ад летняга сонца ў палях вачыма, яна ведала, як і ўмела падпячы мужа. Тьфу, нарыца! Уже не молішся, цэлую раніцу радзіва слухаеш, а ў пустой галаве нічога не астаецца. Чула, што летапіс трэба пісаць, бо ўжо мала такіх, як я, асталося, хто ўсё бачыў, ўсё перажыў. Старая пасміхалася, ківала галавой. Дык ты, можа, і сцішкі ўжо пішаш, як Андрейка. Можа, і купацца будзеш бегаць голы на рэчку? Вот каб людзям расказаў. Ну, ты ў мяне дабрэшася. Антон пагрозліва ўстаў, і старая на ўсякі выпадак падалася бліжэй да дзвярэй, прымірэнча загаварыла. Вот жа распанеў, ну, і слова яму не скажы. Антон не слухаў яе, загарнуў кнігу, закруціў кавалак газеты ручку, узяў чарніліцу і ўсё паставіў у ніжнюю шуфлядку ў шафе, замкнуў ключыкам дзверцы. Ён баяўся, што старая не ўтрывае і ляпне каму пра ягоную пісаніну. Ой, тады не дадуць праходу. Зробяць Андрейкам, які ад старасці сапраўды пачаў прыдумляць вершыкі. Праўда, разабрацца, што ён мармыча, было цяжка, але ж прыдумляў і сам сабе гаварыў. Ад старасці ён і ранішняй гімнастыкай пачаў займацца. Наглядзеўся на сына, раніцаю бегаў да рэчкі, купаўся голы, аж да самых замаразкаў. Антону, ветэрану, старшыні калгаснай рэўкамісіі, чалавеку грамадскаму, толькі не хапала такога падрыву аўтарытэту. Старая не магла зразумець яго. Яна, акрамя градаў, хлява і печы, нічога не бачыла. Дзяцей гадавала, выгадавала, у вайну зберагала, зберагла. Это праўда. Але ж да тых жанчын, якія былі, якіх ён ведаў, ён... Антон зачыніў за сабой варотцы, на вуліцы было намнога святлей, чым у хаце. Пасвятлела неба там, дзе павінна ўзысці сонца, зямля не ўспела астудзіцца за ноч, а да яе цяплела паветра, прапахлае ўжо спелай збажыной. Ці, можа, гэтае хлебнае цяпло ішло ад палеткаў, як ад угрэтай хлебнай печы. Палеткі акружалі вёску, і калі глядзець на вёску здалёку, то яна здавалася сваімі прысадамі нейкім невялікім зялёным астраўком у жоўтым разліве. Вышэй вёскі бялелі шыферным дахам пабудовы цэнтральнай сядзібы, майстэрні, гаражы, сушылка, кантора. Цэнтральная займала і вышэйшае месца — курганішча. Тут і праўда, некалі былі курганы, а на іх рос бярэзнік, які
пасеклі у першую нямецкую вайну на траншеі і бліндажы. Курганы пакрысе параскопвалі, бралі каменне на паграбы. Потым іх зраўняла цэнтральная сядзіба, а вялікі курган, які высіўся над усім наваколлем, раскапалі і насыпалі новую дарогу да вёскі. Антон паволі ішоў вуліцай, удыхаў пах бярозавага ліста, прысад, травы, якая макрэлася лёгкай расой. На нейкае імгненне прыпыніўся ля жыгаравай хаты. Не новай, але прасторнай, намнога лепшай за яго дагледжанай, з агародамі, высока падцярэбленымі бярозамі, каб менш падала ценю на агарод. Старыя бярэзіны былі падобны на бабуль, на якіх надзелі кароценькія, як дзяўчаткам спаднічкі. Як не ішло, як не мянялася, не круціла віхрам жыццё, і калектывізацыя, і вайна, і партызанка не разыходзіліся надалёка Кіршчэневы і Жыгаравы дарогі, але кожная ішла у свой бок. Новы пасёлак пачалі будаваць за вёскай на ўзгорку. Спачатку паставілі каробку двухпавярховага на 2 пад'езды доміка і воданапорную вежу пры ёй. Потым адумаліся, пачалі ставіць цагляныя домікі з гаражамі і хлеўчукамі, з прысадамі, з агародам пры доміку. Цяпер гоняць вуліцу двухпавярховых, кожны па-свойму зроблены. Катэджамі завуць. За вёскай некалі ішла вузкакалейка ад Слуцка да ваеннага гарадка. Цяпер яна зарасла травой, горбілася сям-там над полем, бялелася кветкамі крываўніку і жаўцела суквеццем піжмы. Антон яшчэ хлопцам у калёсах вазіў пясок сыпаць гэтую дарогу. Ад гэтага ўспаміну Антон толькі усміхнуўся. Ад усяго таго, што было, астаўся цяпер лёгкі смутак. Ён, актывіст, камсамолец, тады гэтак улопаўся ў простую дзеўку, што адабраў у Жыгара. Я жаніўся, хаця яна так і не стала ні актывісткай, ні памочніцай яму. Ён тады любіў яе і думаў, што гэта самае галоўнае, што зможа зрабіць усё, што хоча ў жыцці. Ад гэтай згадкі быццам ад сонечнага праменьчыка, які зазірнуў праз густую лістоту, адчулася нейкае лёгкае цяпло і святло. І Антон нават заплюшчыў вочы. Калі расплюшчыў іх, то наткнуўся позіркам на сутуленую Жыгараву постаць. Жыгар прыпасваў карову на старым вераўчаным пастронку, які быў прывязаны за ашыйнік, пашыты са старой паясніцы ад здзіву. Куфайцы ў кірзавых ботах, ён не бачыў Антона, стаяў плячыма да яго, карчукаваты, здаровы, зусім падобны на бацьку. Антон успомніў старога Жыгара, крываногенькага, белага з твару, затурканага работай і голадам. Ён увесь час пакашліваў сухім кароткім кашлем. Ён, стары Жыгар, рабіў яму, Антону і свайму хведарку дудачкі з гусінага пяра. Антон быў ужо большы, памятае тую вясну. Са старым Жыгарам яны пасвілі кароў па першай маладой траве. Стары быў слабы ад голаду і кашляў часцей, чым звычайна. Думаю, гэтага году у мяне сама мала пудоў 16 груш будзе. Як ніколі хораша груша старая зацвіла. Антону хацелася есці і грушу яму,
Грушы яму бачыліся сухімі, не нейкія там пуды, а кішэня сушаных салодкіх груш, каб наесціся ў волю. Я і вам мяшкоў колькі дам, насушыце, зімой узвар зварыце, як мёд салодкі. На восень з тых 16 пудоў і самому жыгару нават і каша не было. Пустацветам адцвіла груша. На старасць Антону ўсё часцей нечаму пачала ўспамінацца гаворка пра тыя грушы. А пасля ўспаміналася, як ён, Антон, камсамолец, хадзіў з наганам і шкадаваў, што стары жыгар не бачыць, які ён начальнік. Жыгар, нібыта кіршчэню ў позірку калоў яго, хуценька азірнуўся. Да старасці ён не развучыўся чырванець, калі рабіў шкоду якую-небудзь, і яго хто заспяваў у ёй. Чырванеў, але ўсё роўна рабіў усё жыццё. І цяпер ён шмаргануў за вяроўку карову, якая мела канюшыну ўздоўж дарогі на полі. Велікаватая зашмальцаваная куфайка была на жыгару нібы з чужога пляча. Карова не разумела тонкіх намёкаў гаспадара і не хацела падымаць галаву з канюшыны. Жыгару нічога не аставалася, як прытварыцца, нібыта і ён толькі цяпер прыкмеціў, што карова ў шкодзе. Ну куды гэта ты ўбілася, чортава мяса, ну не хватала, каб апушыла, а? Ай! Кіршчэню не хацелася нават і падыходзіць, вітацца, не тое, што глядзець на гэтыя жыгаравы хітрыкі, якімі ён жыў усё жыццё. Прыклаў нейкага зелля да нагі, каб не пайсці ў армію. Нага і цяпер не магла загаіцца, адкрывалася язва. Так і жыў па суседстве ў Антона нібы чорны цень. А некалі раслі разам, потым і дзеці ж разам у школу хадзілі, гуляць адно да аднаго бегалі, і там пагаворваюць, што і ў горадзе цяпер сустракаюцца яны. Антон завярнуўся, каб выйсці да новых домікаў, прайсці па вуліцы і вярнуцца дадому. Галя прачнулася раптоўна. Спачатку ёй здалося, што сасніла нешта страшнае, таму і прахапілася са сну. На першым часе разгубілася, дзе гэта яна. Запаліла настольную лямпу, з палёгкай уздыхнула, патушыла святло. Дзіўна. Чым больш абжывала цётчыну хату, тым усё больш нешта трывожыла душу. Ні з таго, ні з сяго раптам хваляй накочвала трывога, хаця ўсё атрымлівалася, што лепш і не прыдумаў бы. Вось і зараз. Яна прачнулася ад гэтай трывогі. Цішыня стаяла на дварэ, было відно ад месяца і пахла густа зелянінай і полем. Яна пастаянна адчувала ўсе дні пах збажыны, невядомы ёй дасюль новы. І ўспомнілася ноч гэтакая самая месячная, яшчэ калі жылі ў вёсцы. Апоўначы яна прачнулася і выбегла на двор да ветру і нечакана ўбачыла бацьку. Ён стаяў, прытуліўшыся да сцяны, і глядзеў некуды ўдалечыню, у глухую сонную тайгу. Яна крыху спалохалася, таму паклікала. Бацька здрыгануўся ад нечаканасці, махнуў рукой, каб падышла да яго, паклаў руку на голову, пагладзіў. Рука яго была гарачая, каструбаватая і лёгенька дрыжала. А там у нас дома выйдзеш, як глянеш, жыта скрозь стаіць і пахне. Жнівом пахне ўлетку. Здаецца, каб толькі раз удыхнуць, глянуць, і паміраць было б можна.
Не трэба паміраць, яна спалохалася. Незнаёмы быў бацькаў голас. Ён усміхнуўся: ну не буду, бяжы. А я пакуру яшчэ. Галя усміхнулася. Бацька многа расказваў пра тое, як там прыгожа і добра дома. Расказваў пра палі, пра рэчку, пра бярозавы гай. Ёй здавалася, што ён прыдумляе ўсё, казку нейкую. Маці толькі ўздыхала, часам выцірала слязу, Наташа маўчала, яна канчала школу, хацела вучыцца на геолага, але такіх, як яна, дзяцей ворага народа, вучыцца не бралі. А яна ўсё роўна збіралася ехаць у горад, пайсці на работу у геолага-разведку, а потым усё ж вучыцца. І маці плакала па ёй, а бацька толькі цяжка ўздыхаў, курыў самакрутку. Ад яе пальцы ў яго былі жоўтыя. Далёка асталася тая сібірская вёска, іхні дом. Пераехалі ў горад, потым атрымалі кватэру, ўжо пасля таго, як рэабілітавалі бацьку. Яна паступіла ў тэхнікум. Наташа ўжо была замужам, скончыла інстытут, наладжвалася жыццё, але пачала хварэць маці. Ціхая, цярплівая, яна не скардзілася, цяпер моўчкі старалася трываць боль. Бацька сядзеў пры ёй і вечарам, і ноччу, і, каб лягчэй было, гаварыў, успамінаў маладосць. Всё было там, на радзіме, дзе яны некалі былі шчаслівыя. І калі б жылі там, то і цяпер былі б шчаслівыя. Яна тады не вытрывала, аднойчы сказала: «Тата, дык чаго ж вы не паехалі назад, як рэабілітавалі?» Маці дакорліва зірнула на яе, падняла худую слабенькую руку: «Не гавары больш. Нічога не гавары». А бацька нечакана пабялеў: «Ты мяне не вучы. Не вучы, ты хочаш, каб я вярнуўся туды? І каб потым мяне зноў бралі? Каб зноў па этапу і вас? Зноў следам за мной? Не!» У яго дрыжалі губы, дрыжала рука, якой ён ківаў на дачку, і толькі тады яна ўбачыла, які стары і які ўжо нямоглы і сам бацька, хаця і не разумела, адкуль у яго раптам гэтакі пранізлівы страх. Ён не мог супакоіцца, і маці зноў махнула на яе, і яна здагадалася выйсці з пакоя. Больш пра пераезд пры бацьку яна ніколі не заракалася, калі ён і потым вечарам пачынаў расказваць, якая там рэчка, якія там людзі. Расказваў быццам казку. І кожны раз у гэтай былі казцы было нешта новае і прывабнае. Яе можна было слухаць, і нават хацелася уявіць усё гэта. Дзіўна, але цяпер, калі яна ўгледзела тое, пра што гаварыў бацька, яно не здзівіла і не ўразіла яе. Непрывычныя і сапраўды былі гэтыя голыя палявыя абшары з астраўкамі вёсак. Нават на даляглядзе не праступаў, не абазначаўся лес, і палі здаваліся аднастайна сумныя. Не было за вёскай тае рачулкі, тых кустоў лазняку, пра што расказваў бацька. Ды не было і поплаву, і аселіцы. Рэчку даўно ператварылі у меліярацыйную канаву. Пры ёй на пасеянай траве, разбітай на ўчасткі, пасвіліся статкі калгасных кароў. Сумны і аднастайны краявід, дзе няма за што
зачапіцца воку. Усё ж яна гараджанка, прывыкла да горада, бо і тая сібірская вёска амаль забылася ўжо, засталася ўсяго толькі ўспамінам дзяцінства. Тут, мабыць, каб жыць, трэба ведаць людзей. Это ў горадзе. Апынешся ў натоўпе, дзе ўсе незнаёмыя, дзе здаецца, што ты быццам бы і не адзін, хоць не ведаеш нікога, і цябе таксама ніхто не ведае. Тут няма і натоўпу. Няма гарадской ілюзіі неадзіноты. Тут трэба ведаць чалавека, каб з ім загаварыць. Трэба, каб было пра што загаварыць. Адзінае пакуль што цётка Люба, да якой яна хадзіла, з якою падоўгу гаварылі. Яна слухала цётку Любу, прыслухоўвалася да яе гаворкі, якой некалі гаварылі між сабой бацька і маці, а часам звярталіся і да іх, дзяцей, успамінала невядомыя словы і пачынала разумець сэнс. Ян стараўся гаварыць з ёй па-руску, каб зразумела яна, але словы гучалі зусім інакш, не па-руску. Галя усміхнулася, калі ўспомніла пра Яна. Нечым нагадваў ён бацьку, хударлявасцю, уменнем рабіць усё, за што не возьмецца, спагадлівасцю. Спагадлівасць гэтую яна адчула адразу, як толькі ён спыніўся на дарозе, каб падвесці яе. Не шкадаванне, а спагадлівасць, ад якой не ўзнікала пачуцця няёмкасці. І вечарам яна чакала, што ён прыйдзе, як і абяцаў, адрамантаваць дзверы. Не, яны не надта заміналі, але яна непрыкметна рыхтавалася да яго прыходу, заварыла на травах чай. Дачніцы з яе не выходзіла, сядзець проста вось так цэлыя дні яна не можа, ды, мабыць, і незразумела будзе гэтая яе сядня здаровай з выгляду не зусім старой яшчэ жанчыны. А можа, і сапраўды гэтая перамена клімату дапамагла, не мучыла хвароба. Тады тым больш нельга сядзець адной цэлыя дні, бо ад нуды захварэць можна. Трэба ўладкоўвацца на работу, а работа дасць не толькі занятак, але і з людзьмі звядзе. Рашэнне гэтае супакоіла, і Галя заснула спакойным і роўным сном, каб раніцай устаць і ехаць у раяна. Назаўтра Галя пайшла на першы рэйс. У будні дзень людзей на прыпынку амаль не было, толькі дзве дзяўчыны і хлопец, які ўвесь час пазяхаў і пацягваўся, не мог прачнуцца. Раніца абяцала спякотны і пагодны дзень. У аўтобусе Галя села на сядзенне побач са старой, у сінім вязаным жакеце і белай у макавую крапінку хустачцы. На каленях старая трымала невялікую жоўтую сумку. Старая спачатку прыглядалася сваімі жывымі блакітнымі вачыма, а потым не вытрывала, прызналася. Вот прыглядаюся і не пазнаю. Хто вы? Здаецца ж, усіх са стараселля ведаю. На твары ў старое была шчырая і добразычлівая зацікаўленасць і жаданне ведаць. Русакевічава, у тон ёй з усмешкай адказала Галя. Якога ж гэта Русакевіча? Старая уважліва паглядзела на Галю. Не ўспамінала. Быў такі некалі. Старая прымоўкла, яшчэ раз паглядзела на Галю, задумалася. Дык ці не настаўніка, а? Варваринага брата? Няўпэўнена запыталася яна. Ой, галава дзіравая. Гэта ж і гаварылі, што ў Варварыну хату дачка яго аднекуль з Сібіру вярнулася. Ой, дак ты ж тады
Маленькая была, як бацьку твайго забралі. Варвара мне расказвала, як і забіралі яго, расказвала, як пасля маці паехала туды і цябе потым павезла. Варвара баялася, што не даедзеце ў гэтакую далеч. От жа, гара з гарою не сходзіцца, а чалавек з чалавекам. Старая загаварыла ахвотна і не чакала, каб у яе больш што пыталіся. Рада была, што ёсць магчымасць пагаварыць, а мы ж з Варвараю аднагодкі. Ой, яе ўжо і няма, а я вось жыву яшчэ. А куды ж гэтак рана? Паеду да дачкі ў госці. З унучкам яна малым сядзіць. Казала ёй, прыязджай да мяне на лета. Не хоча. Там у квартиры ў яе і гарачая вада, і халодная, усе выгоды і чысціня. Сядзіць там. Завязу ім малачка, я, як агурочак, ужо свой ёсць. Цяпер жа труцяць усё удабрэннем, а тут свой нагнаі. А бацька, як жа твой? Пажыў троха, а? Пажыў. Мог бы і яшчэ. А дзе ж ты хочаш? Турма. Яна здароўя нікому не дае. Гэта ж яго, Варвара казала, другі раз забралі былі. Ой, многа тады бралі. І цяпер ні чуткі, ні дзейкі. Ой, рабілася. Кіршчэня малады, камсамолец, з наганам калектывізаваў, а? А як рабілася? Хто на каго злосны, удасць, што кулак, што людзей на работу наймае, і забралі. Але ж пра гэта не скажаш. А сама як жа? На пенсію уже? Там жа раней пенсію даюць. На пенсіі. Яно і на пенсіі не ўседзіш. Пакуль здаровы чалавек, трэба ж варушыцца, рабіць. Это ж не ў горадзе. У дзярэўні без работы і нуда заесть. Старая пільна глядзела на Галю сваімі чыстымі вачыма. Галя ківала галавой. Ад прыпынку да прыпынку аўтобус напаўняўся людзьмі. Жартавалі на заднім сядзенні хлопцы, перагаворваліся між сабой жанчыны, і голас старой уплятаўся ў гэты гоман і дудзенне. На яго ніхто не звяртаў увагі. За кіламетры два ад горада пачаўся асфальт, і старая заварушылася, каб прайсці да дзвярэй. Тут у мікрараёне на ўскраіне жыла яе дачка, якой яна везла свежае малако. Галя выйшла ў цэнтры горада на плошчы. Раяна павінна быў быць тут, у будынку выканкома. Плошча невялікая, з помнікам Леніну. Тут жа стаяў і трохпавярховы будынак выканкома, а райком партыі, відаць, быў цераз вуліцы. Меншы, але акуратнейшы двухпавярховы будынак. На першым паверсе спыталася ў вахцёра, зайшла на другі паверх і хутка знайшла патрэбныя дзверы, абабітыя старым дэрмацінам. У маленькай прыёмнай пажылая сакратарка за вялікай пішучай машынкай адказала на прывітанне, кіўнула галавой, што загадчык на месцы, і зноў пачала друкаваць. Кабінет загадчыка таксама быў невялікі, застаўлены старой пасляваеннага завозу мэбляй. А таму загадчык, малады хударлявы мужчына студэнцкага выгляду ў акуратным касцюме і пры гальштуку, здаваўся ў ім нечаканым і выпадковым. Ён устаў з-за стала, адказаў на прывітанне, запрасіў садзіцца да стала. Галя прысела, дастала з сумачкі, паклала на стол перад загадчыкам дакументы, але ён не спяшаўся глядзець у іх. Слухаю вас.
і слухаў уважліва. Потым толькі перагарнуў дыплом, працоўную кніжку падаў назад. Наогул нам настаўнікі пачатковых класаў патрэбныя. І ў васьмігодку ў радзіму патрэбны. Мы падалі заяўку на размеркаванне. Чалавека нам размеркавалі. Вы не засмучайцеся. Практыка паказвае, што дзяўчаты і пасля размеркавання да вёскі ўмудраюцца не дабірацца. Адным словам, адпачніце крыху. Думаю, што сітуацыя хутка праясніцца. Да нас да гэтага часу выпускніца не аб'явілася. Баюся, што і не аб'явіцца. Ага, мне Мяцельскі плакаўся, што ў іх там у садзіку ніводнага чалавека з дыпломом. Знаете, Галина Ивановна, вы зайдите до старшыні. Там, по-моему, у садзіку месца так і пустуе. А з 1 верасня ўсё стане на свае месцы. Мне зайсці да вас яшчэ раз? Галя ўстала. Всё правільна гаварыў гэты з выгляду занадта малады загадчык. Ён ёй не адмовіў. Даў магчымасць папрацаваць у дзіцячым садзіку, каб прыгледзецца. Я запісаў, не забудуся. Загадчык устаў з-за стала і правёў Галю да дзвярэй. У горадзе яна пахадзіла па магазинах, купіла прадуктаў, не ўтрымалася ва ўнівермагу, памерала і купіла кофтачку, светлую, буйныя блакітныя валошкі, потым даехала на гарадскім аўтобусе да вакзала. Бабка, якая ехала раніцай, чакала аўтобуса на прыпынку на выездзе з горада. У сумцы ў яе ляжаў хлеб, батоны. Старая кіўнула Галі, як даўняй знаёмая, і падсела да яе на сядзенне і адразу ж загаварыла. Вот свет стаў кручаны, а? Это ж чаму моя сядзіць тут і баіцца ад мяне ад'ехаць, а? Пільнуе свайго. А дзе ж ты ўпільнуеш? Неяк пасля абеду вырвалася, каб на базар глянуць. І якраз жа на яго насунулася, стаіць з цвяточкамі ў руках, чакае. Мая ж утрупела, прытулілася за вуглом, бачыць, і гэтая яго ідзе. І маладая ж яшчэ гладкая, накрашаная. На добры лад маёй трэба было пацікаваць, высачыць іх. А то яна і кінулася, каб морду той паабдзіраць, а? А тая здаровая, як дала паддых, дык і свету не ўгледзела. Яшчэ вунь тыдзень чарнякі на твары насіла. А ён завярнуўся і пайшоў. 2 дні дадому не паказваўся. А як пачала сварыцца на яго, прыгразіў, што скалечыць і кіне. А? Вот свет пайшоў. Старая гаварыла лёгка, ўсё роўна як спяшалася, каб пра ўсё паспець расказаць, і не зважала, што людзі ў аўтобусе таксама слухаюць, і яе гэтыя лёгкія словы нібы і не даходзілі да Галі, адскоквалі, адляталі, як бурбалкі. І ўсё ж успомнілася сваё жыццё. Найперш здавалася вось гэтае адчуванне крыўды і знявагі. Калі чалавек зразумеў, што ён не патрэбен, што цераз яго пераступілі і што таму другому, ягоныя пакуты нічога не гавораць, яны проста не даходзяць да яго. Яму ўсё роўна, ці ёсць, ці будзеш ты на зямлі, ці цябе не стане. І быццам не сябе, а некага іншага ўгледзела яна там, у двухпакаёвацы, якую ім далі праз 15 гадоў. Пасля пакоя ў бараку яна любіла гэтую маленькую цесную двухпакаёвачку, якую цяпер называюць хрушчоўкаю, перш за ўсё за цішыню і за тое, што Володя раптам перастаў піць, адарваўся ад барачнай кампаніі,
якая больш, здаецца, нічога і не ведала, як гуляць у карты і піць чарніла. Ён і сам нібы пасвятлеў з твару, перафарбоўваў вокны, сам парабіў карнізы на шторы і аднойчы зусім нечакана прынёс купленыя білеты ў кіно. Яна ледзь не заплакала ад удзячнасці і любові да яго. Запомніліся чамусьці тыя білеты, той паход у кіно. Можа, таму, што пачыналася вясна, і паветра было чыстае і звонкае, сіняватае нейкае. Ім лёгка і чыста дыхалася. І сінява гэтая, ўжо густая, заставалася ў небе, калі яны вярталіся, і зоркі былі вялікія і калючыя, і на гэтую маладосць адзывалася сэрца, і пачынала хвалявацца кроў. Гэта была іх апошняя вясна з Валодзем. Той адвячорак яна памятае, нібыта быў ён учора. Ужо дыхнула першым цяплом зямля, прабілася востра і дружна трава і зацвіла чаромха. Яна расла ў двары іхняга дома, і таму водар яе праз адчыненыя дзверы на балконе не дурманіў, а наплываў прыемна і соладка. Яна ставіла вячэру і не заўважала, што Валодзя сядзіць нейкі сцяты, занадта пільна глядзіць за кожным яе рухам і чакае, каб яна хутчэй скончыла мітусіцца. «Не трэба, Галя, сядь!» Папрасіў ён крышку глушэйшым, чым звычайна голасам, і яна прысела на табурэтку. Адчувала, як нешта вострае і калючае ўваходзіць знізу ў сэрца. Нават не адчуванне было, а ўсяго толькі прадчуванне гэтага тонкага вострага халадку. «Я сёння пайду ад цябе». Яна міжволі ўскінулася, каб заплакаць, закрычаць, затрымаць. Яна і сама не ведала, што зробіць, толькі адчула памкненне. І ў той жа час убачыла, як незадаволена перасмыкнуўся яго твар, як злосна ўспыхнулі вочы. Яму не трэба было нішто, яму было ўжо ўсё роўна. Яго злавала, што яму перашкаджаюць рабіць тое, што ўжо вырашана, толькі і ўсяго. І яна асела на табурэтку, спасцігаючы ўсім сэрцам тую вялізную глыбіню холаду і адчужэння, у якім яны жылі ўсе гады. І ёй стала страшна. Яна глядзела на яго хударлявы, ужо загарэлы на вясновым сонцы твар з прыгожымі цвёрдымі мужчынскімі губамі, на пасму сівых густых валасоў, што прывычна спадала на лоб, чамусьці думала, што ён молада яшчэ выглядае, і слухала, як ён гаварыў, што пакідае ёй і для дачкі кватэру, што просіць, каб сабрала яго рэчы, ён зойдзе заўтра і забярэ. Яна толькі слаба махнула на яго рукой, і ён з палёгкай удзячнасцю падняўся і пайшоў. Яна не памятае, колькі сядзела і не адчувала, ці ў яе ёсць сэрца. Баялася паварушыцца, не тое, што ўстаць, і чакала, што ён вернецца, каб дапамагчы ёй. Але звечарэла, і ён не вяртаўся, і не папярэдзіў нават дачку, каб прыехала да яе.
Яму было ўсё роўна. Ён ужо не думаў, што ёй можа быць дрэнна. Для яго яе не існавала. Это ўжо пасля яна зразумела, тады толькі адчувала. Рэчы яму яна не збірала. Праз некалькі дзён ён зайшоў сам, падабраў час, калі яна была на рабоце, узяў толькі ўсё сваё, самае неабходнае, і на трумоў прыхожай пакінуў ключы. З таго часу у яе пачало балець сэрца. І дактары не маглі даць рады. Яна ведала, што ў сэрца яе увайшоў холад. І пакуль будзе там, сэрца будзе хварэць. Гэты боль і хваробу не згладзіла і ўнучка, якая нарадзілася ў дачкі. Прыемны, мілы клопат. Дачку з зяцем яна прапісала да сябе. Всё нібы наладзілася. Яна ўжо розумам пераконвала сябе, што нічога страшнага не адбылося, што калі не было любові ў сэрцы, то і добра, што разышліся. Але сэрца засталося хворым. Прыступы ўсё паўтараліся. Ёй аформілі пенсію. Дактары працягвалі настойліва рэкамендаваць памяняць клімат. Я заехала да яго маці і да Аляксандра. Яны паехалі. Прасабачылі яго троха. Быццам і супакоіўся. Старая ўсё гаварыла, як маленькі жывенькі рэпрадуктарчык у аўтобусе. Галя падумалася, як проста і лёгка всё разводзіла на свае месцы бабулька. Дык ты ж прыехала хату прадаць ці насаўсім? Можа, і насаўсім. А сям'я як жа? Ты ж яшчэ не старая. Сям'я там пабудзе. Бабулька недаверліва паглядзела на Галю. Мне дактары сказалі клімат памяняць. Во, не, ну што? То спяшаць не трэба. Агледзіся, у нас тут добра жыць. Як будзе здаровіцца, і сям'ю перавязеш. У Сібірі ж там не мёд, а ў нас тут добра. Ой, добра ў нас тут жыць. І чаго гэтыя маладыя толькі пруцца ў той горад? Бабулька была гатова гаварыць пра што хочаш. Аўтобус падыходзіў да прыпынку, Галя ўстала, развіталася са старой, пайшла да дзвярэй. І ўжо калі глядзела ўслед аўтобусу, заўважыла, што старая ўсё глядзіць на яе сваімі вострымі, выцвелымі вочкамі, быццам нешта разгадвае.